У 20-х годах мінулага стагоддзя трымаць у руках фотокамеру было раўназначным трымаць будучыню. Пасля прыходу да ўлады бальшавікоў жывапіс быў аб'яўлены мёртвым мастацтвам. Іншая справа – фатаграфія. У той час у свеце адбываліся самыя гарачыя спрэчкі пра фатаграфію, яе сутнасць. На якой мове размаўляюць фотаздымкі, што абслугоўваюць яны мінулае альбо будучыню, грамадства альбо саміх сябе. Ці трэба змагацца з фатаграфіяй, каб скарыць яе сваёй волі? Магчыма, фатограф – гэта ёсць той самы інструмент, які здольны ўхапіць імгненне, каб распавесці нам цікавую гісторыю. Яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя фатаграфія пачала пранікаць ва ўсе сферы дзейнасці чалавека. Адкрыццё еўрапейцамі экзатычных культур пачало адбывацца ў суправаджэнні фатографа. Людзі хутка зразумелі, што на фатаграфіі можна зарабіць. На захадзе сапраўдную рэвалюцыю здзейсніў заснавальнік амерыканскай фірмы Kodak Джордж Уістман. Ён выпусціў у свет лёгкую партатыўную камеру з неверагодна малым коштам, усяго толькі ў $1. Ваша задача – пстрыкнуць кнопкай, а ўсё астатняе зробім мы. З гэтым лозунгам фатаграфія пачала заваёўваць сэрцы мільёнаў людзей. Перад аб'ектывам чалавек адчуў сябе больш разняволеным, і нарэшце ён пачаў усміхацца. З гэтага моманту фатаграфія стала найцікавейшай забаўкай, якую мог сабе дазволіць фактычна кожны чалавек. У дарэвалюцыйнай Беларусі фатаграфія таксама знайшла тысячы сваіх прыхільнікаў. На ўсёй яе тэрыторыі дзейнічалі дзесяткі прыватных фотаатэлье. Сярод прафесіяналаў ішла пастаянная барацьба за кліента, бо фатаграфічныя партрэты заставаліся неабходнай прыналежнасцю, патрэбнасцю кожнай сям'і. Выявы гарадскіх пейзажаў часта выкарыстоўваліся як паштовыя карткі. З прыходам савецкай улады беларуская інтэлігенцыя звязвала вялікія спадзевы. На гэтым унікальным фотаздымку 1921 года мы бачым прадстаўнікоў тагачаснай эліты. Янку Купалу, Якуба Коласа, Сцяпана Некрашевіча. Іх лучыць вялікая справа – адраджэнне нацыянальнай культуры, навукі і мастацтва. Аднак не ўсіх асобаў на гэтым фотаздымку можна было ідэнтыфікаваць. Прыкладам, ніхто не ведаў, як звалі чалавека ў акулярах арыстакратычнага выгляду. Гэтаксама сапраўднай таямніцай з'яўлялася калекцыя безыменных фотаздымкаў таго часу, што перахоўваюцца ў сховішчы Нацыянальнага музея гісторыі Беларусі. Там ёсць фотаздымкі абсалютна унікальныя, на якіх мы бачым такіх дзеячоў беларускай культуры, як Язэп Драздовіч, Азбукін, Шчакаціхін, якія там экспедыцыі да вытокаў Нямігі, Свісачы, в Слуцкім павеце і гэтак далей. І гэтыя фотаздымкі былі ўведзены ва ўжытак і друкаваліся ў часопісе мастацтва, але не было ведама, хто аўтар. Па кампазіцыі здымкі вельмі былі такія незвычайныя. І само афармленне, таніраванне адбіткаў у розныя колеры. Блакітныя, карычневыя, зеленаватыя. І менавіта тады у меня так узнікла думка, цікава было бы даведацца, хто гэта такі, хто гэта рабіў. Што аб'ядноўвала ўсе гэтыя здымкі? Дата. На ўсіх паўсюль стаяў 1923 год, ну і другое, што аб'ядноўвала літары, ЛД.
Пачыналася новае тысячагоддзе, новае стагоддзе, напэўна. І аўтар гэтых здымкаў таксама захацеў праявіцца на свет, бо менавіта ў 2002 годзе яму павінна было споўніцца 120 гадоў. Я так думаю, што тут нейкая містыка таксама ёсць. І дапамог мне ў гэтым вельмі ў маім пошуку даследчык, гісторык Владзімір Ліхоўскі. У 1909 годзе малады Леў Дашкевіч пакідае бацькоўскі дом на вуліцы Александраўскай і выязджае па навуку ў Францыю. Падчас вучобы ў Дижонскім універсітэце Дашкевіч наведвае спецыяльныя курсы графічнае мастацтва ў Парыжы, аддзяленне фатаграфіі. Па завяршэнні вучобы Дашкевіч апынаецца ў Закаўказі. І там ему было месца для працы, ён там зарабляў, ён выкладаў там французскую мову, і там прысвяціў меў час магчымасці займацца фатаграфіяй. І на той час у Баку фатографаў было наогул адзінкі. Ён стаў адным з пачынальнікаў фактычна фатаграфіі в Азербайджане. І там яго заспела эта рэвалюцыя 17-го года. З розных акалічнасцяў Азербайджан здабыў тагачасны сабе незалежнасць. І ў гэты час ён знаходзіўся ў Баку і быў фактычна урадавым фатографам таго мусаваціцкага Азербайджану. Знаёмства з абсалютна незнаёмым, экзатычным, яркім светам Закаўказя тагачасным на яго зрабіла магутнае ўражанне. І я думаю, я ўпэўнены, перакананы, што вялікую частку спадчыны Льва Дашкевіча мы адкрыем в Азербайджане. А тады была Беларусь. З архіўных крыніцаў стала вядома, што ў траўні і чэрвені 1923 года у цэнтральную Беларусь паэтапна былі арганізаваны дзве навуковыя экспедыцыі з мэтай зафіксаваць быт беларускіх сялянаў, зарабіць пейзажныя замалёўкі. Я даведалася аб гэтым, хто гэта мог быць, таму што наткнулася на артыкул Людмілы Налівайка «Рыцары аховы помнікаў». І там яна ўзгадывала першую этнаграфічную экспедыцыю, якая была ў Беларусі ў 23-м годзе. І называла склад гэтай экспедыцыі. Сярод іх быў архівіст Міхай Смялешка, географ Мікалай Азбукін, этнограф Алесь Шлюбскі і фатограф экспедыцыі Л. Дашкевіч. Нават не было імя, але ж наши ініцыялы падпадалі якраз ЛД. Вось калі мы сустрэліся з Володзяй Ліхоўскім, я так спытала, можа, ты ведаеш такое, вось Л. Дашкевіч? Не сустракалася, а он кажа, так, канешне, я вось Лев Дашкевіч, ён выкладаў у Мінскім інстытуце народнай адукацыі ў 20-х гады. Ужо па першых фотаздымках можна было зразумець, што Дашкевіча цікавіла не толькі знешняя, так бы мовіць, фармальная рыса культуры народа, а перадусім унутраны стан звычайных людзей. Я думаю, што мэта была дасягнута, і на яго здымках мы бачым сапраўды хаты, сапраўды гаспадарчыя пабудовы. То есть па іх лёгка можна было ўзнавіць гэтыя будынкі ў павільёне. На усерасійскай сельскагаспадарчай выставе ў Маскве, якая павінна была адчыніцца ў тым жа 23-м годзе, толькі ў жніўні. Вось, і ён нават больш зрабіў. Ён просто зрабіў унікальныя партрэты, я лічу. Не проста вось так фіксаваў гэтага селяніна за іх заняткам. Гэта партрэт усяго беларускага народа. А цяпер параўнайце фотаздымкі сялянаў, якіх здымаў граф Бенедыкт Тышкевіч у канцы 19 стагоддзя, з партрэтамі вяскоўцаў, якіх пабачыў на сваім шляху Леў Дашкевіч. Паміж імі ўсяго толькі 30 гадоў.
Але гэтага было дастаткова, каб заўважыць тую розніцу, што адбылася ў жыцці простых людзей. Тым не менш, здымкі з альбома графа Тышкевіча больш адпавядаюць крытэрыям этнаграфічнага матэрыялу. А вось так, як паказаў сялянаў Дашкевіч, ёсць не што іншае, як псіхалагічны партрэт нашай вёскі 20-х гадоў. Тут няўпэўненасць і зацятасць, утоеная журба і цярпенне. Першая сусветная вайна, анархія ў грамадстве, як вынік змены ўлады, прынеслі ў вёску голад і галечу. Найвялікшай бядой стала ліквідацыя ўласнасці. Дык пра што маглі думаць сяляне, калі на іх наводзіўся аб'ектыў фотакамеры? Мо таму з партрэту Льва Дашкевіча дзеці глядзяць на нас па-даросламу, хавае самоту ў сваіх маленькіх, трапяткіх сэрцах. Грамадства ўпэўнена, што вынікі фатаграфіі заўсёды можна прадказаць. Аднак завершаная фатаграфія можа ўтрымліваць штось іншае, што не заўсёды людзі гатовы ўбачыць. Фотаздымкі, якія зарабіў Дашкевіч у час экспедыцыі па Ігуменскаму і Барысаўскаму паветах, дазваляюць зразумець эпоху таго часу. Інакш яны б не ўтрымлівалі столькі дэталяў і падказак. Дашкевіч спрабуе падаць партрэту людзей такім чынам, каб яны выглядалі натуральна ў сваім асяроддзі. Прыкладам, на гэтым фотаздымку аўтар зрабіў спробу зазняць жанчын у хустках, якія да чалавека з камерай не праяўляюць ніякай цікаўнасці. Камусьці падасца, што фатограф няўдала выбраў пазіцыю і ў дадатак несвоечасова адкрыў затвор фотакамеры. Аднак Дашкевіч усё дакладна разлічыў. На фоне старых хат і пачарнелага плоту жанчыны ў белых хустках выглядаюць падкрэслена ўрачыста, што гаворыць нам аб чысціні іх душаў. Сустрэча Дашкевіча з людзьмі – гэта сустрэча з самім фатографам. Фатаграфія Дашкевіча паказала нам тое, што нашае вока не заўсёды можа ўбачыць. Дашкевіч даказаў, што фатаграфія не проста спыняе час, а раздрабняе яго на кавалкі. Яе прызначэнне у цяжкія хвіліны паказаць чалавеку на ягоную чалавечнасць. Калі хочаце, фота, прывезенае Дашкевічам з этнаграфічных экспедыцый, гэта своеасаблівы рэквіем па вёсцы, якая знікала на вачах фатографа. Ці не занадта вялікую плату панеслі сяляне, атрымаўшы свабоду ад учарашніх паноў прыгнятальнікаў. Ён выкладаў фатаграфію. Першы, хто на тэрыторыі Беларусі у вузе атрымаў спецыяльныя гадзіны і не толькі на тэарэтычныя курсы лекцый, але і на практычныя заняткі. Выкладаў ён у Мінскім інстытуце народнай адукацыі з 20 по 22 год. Паралельна ён чытаў у Беларускім політэхнічным інстытуце фатаграфіі і яе прымяненне да тэхнікі. У 30-х годах цэнтралізацыя ўлады над асобай і грамадствам была даведзена да абсалюта. На время творчества Дашкевича, Льва Ивановича, пришлись самые тяжелые годы, 30-е. В России была фактически уничтожена первая волна фотолюбительства, которая после революции очень сильная была. Человек с фотоаппаратом, если не считался шпионом, то неблагонадежным человеком. Фотография стала лицензироваться. То есть без лицензии нельзя было фотографировать. Кроме как дома, семью свою и так далее. То есть общественное значение фотографии было отодвинуто на второй план. Мэтай сталінскага таталітарызму было стварэнне аднамернага грамадства. Выступая за росквіт нацыянальных культур, Сталін разам з тым не прызнаваў ніякай самастойнасці творчасці. Усе творы мастацтва разглядаліся па прымітыўнай схеме. Герой – баязлівец, чырвоны – белы, таварыш – вораг.
Відаць, хтосьці узгадаў яго, мабыць, сувязі з палякамі, бо вярнуўся ён у Мінск падчас польскай акупацыі і вельмі добра польскую мову ведаў. І менавіта саюз палякаў дапамог яму вярнуцца з Закаўказя ў Мінск. І мы можам толькі судзіць пра гэта па пратаколу допроса, які зараз захоўваецца ў архіве Камітэта дзяржаўнай бяспекі Беларусі. Ён быў арыштаваны ў ліпені 30-го года па справе Саюз вызвалення Беларусі. Была такая гучная справа. Вось каля 100 чалавек, здаецца, было, па ёй праходзіла. І вось Леў Дашкевіч, ён не адзіны, хто быў вызвалены, я ведаю, але ж сярод тых аказаўся і ён. Адна з загадак, чаму ён выжыў, тады арыштоўвалі вельмі многіх. І сапраўды тыя, хто патрапіў в эту машыну в пачатку 30-х, далёка не ўсе сканчалі в курапатах сваё жыццё. Але жыццё ламалася. Мы ведаем, што Леў Дашкевіч пасля 30-го года, калі ён адседзеў 3 месяцы ў турме, ён доўгі час не фатаграфаваў, ён не займаўся фатаграфіяй. Падазраю, што это было не першае і не адзінае ягонае сутыкненне. Так, я думаю, што разгадка, чаму не закатавалі Дашкевіча, даволі проста. Ён быў медзік, лекар. И за лекарами пришли уже в компанию космополитов и врачей-отравителей. Это уже была послевоенная кампания. И яго могла выратаваць это его специальность. Каб ён был филолог, и только филолог, альбо философ, хутчэй за ўсё ён бы не выкарыскаўся. Але праўдападобна, што, можа быць, ён кагосьці лячыў, можа, хтосьці быў ему абавязаны жыццём ці здароўем. То мы можем толькі пра гэта здагадвацца, але ёсць паралельныя лёсы, і я вось прыгадваю лёс Янкі Купала, які таксама ў 30-м годзе быў арыштаваны, і Янка Купала таксама доўгі час не пісаў, да 30-го года напісаў фактычна самае лепшае. Толькі ўжо пасля яму прыходзілася слаўляць вось гэтую савецкую рэальнасць, ці рабіў нешта падобнае Леў Дашкевіч. Паэту цяжка, альбо літаратару, пісаць нешта не тое. Але калі гаворым пра мастакоў ці фатографаў, то вось гэтую грань, дзе яны што шыфруюць, разгледзець неспрактыкаваным вокам цяжка. Калі ты напісаў слова, так ці не, слава ці не слава, да? То это понятно, ура ці не ура. А калі ты робіш прыватны фотаздымак, від з вакна, нацюрморт, тут прытарнаваць нейкае абвінавачанне цяжка. Дашкевіч не мог не здымаць. Яму, прынамсі, вот мне так падаецца, сыходзячы з ягонай біяграфіі, павінна было быць проста цікава, любопытна. Новая тэхніка, новыя спосабы фатаграфіі, спробаваць новыя фотастужкі, новую оптыку. У фотографии документальная основа, понимаете? И еще и я застал такое время, когда власти побаивались фотографии, там вот снимаешь там какую-то там улицу, там она плохо мощеная, там где-то у дома угол обвалился. Что это вы нам тут такое показываете? Вместо того, чтобы этот угол сделать нормальным и сделать мостовую, боролись с фотографией, а не вот с этим. Ну, естественно, это всегда было. Всегда было. Вот 30-е годы этим были порождены. До 30-го мы бачым цудоўныя здымкі, які публікуюцца ў часопісах. Вось фотоальбом першы наш беларускі айчынны, Беларусь-савецкая таксама публікавала шэраг здымкаў Льва Дашкевіча на чале з фотаздымкамі іншых фотографаў. Часопіс ілюстраваны «Чырвоная Беларусь» з нумара ў нумар публікаваў яго фотаздымкі, а тут раптам усё як адрэзала. Вось. Ён яшчэ ў 36-37 чытае на геафаку, зноў-такі фатаграфію, але ж гэта, відаць, вось быў такі паследні ўсплеск. І займаецца фатаграфіяй, як я так вось адчуваю, толькі для сябе.
займаецца распрацоўкай з'явы такой люмінесцэнцыя. Ну, як і фатаграфія, яна таксама звязана са святлом. І вось на аснове гэтай з'явы ён пытаецца гэту з'яву фізычную прымяніць да дыягностыкі, ранняй дыягностыкі ракавых захворванняў. І нейкі былі добрыя вынікі, але ж усе яны, вось ён пісаў дысертацыю на гэту тэму, усё это загінула, увесь фотоархіў і вось уся амаль гатовая дысертацыя, ўсё загінула, на жаль. Леў Дашкевіч перажыў самога правадыра народаў Сталіна, то есть ён памёр в 1957 годзе. У родным Менску. І пахаваны на Менскай кальварыі. Ну, і гэта яшчэ адна сенсацыя нашай эпохі незалежнасці, што мы знайшлі вот эту біяграфію чалавека, які ўжо паўстагоддзя як памёр. То бок мы просто летні пад нагамі знаходзім гэтыя дыяменты. І думаю, што дзякуючы рупнасці нашых даследчыкаў, нашого музея і спадарні Саўченка будуць адкрытыя яшчэ фотаздымкі. Вось, а калі мы знайшлі выпадкова сына ў Маскве, якому на той час уже быў 91 год, ён как бы чакаў вось тых людзей з Беларусі, якія зацікавяцца асобай Льва Дашкевіча. Ён, калі я яму патэлефанавала, ён быў настолькі, он праслязіўся і сказаў, каму спатрэбіўся Леў Дашкевіч. Ён узрушаны, ён жа здымаў і Янку Купалу, і вось он пералічыў усіх тых людзей, нашых знакамітасцяў, які ён, але ж здымкаў не захавалася, ён так з такім сумам сказаў. Вось, так, сапраўды, нам на гэты час удалося толькі знайсці вось здымкі Янкі Купалы. На фотаздымку 1921 года сярод дзеячаў беларускай навукова-тэрміналагічнай камісіі чалавек у акулярах ніхто іншы, як Леў Дашкевіч. Яшчэ ў Закаўказзі Дашкевіч змог сабе дазволіць замовіць Санкт-Петербурга павільённую камеру з 3 зменнымі аб'ектывамі. Сын Дашкевіча, Леанард, збярог яе для нас, каб праз дзесяцігоддзі мы маглі з вамі дакрануцца да той драматычнай эпохі фотамастацтва, адным з выдатных прадстаўнікоў якой быў Леў Дашкевіч. Гэтая камера бачыла славутых постацяў беларускай культуры, навукі і мастацтва, сярод якіх былі Янка Купала, Якуб Колас, Стэфанія Станюта і шмат хто іншы. Дзе гэтыя фотаздымкі? Пакуль невядома. Аднак даследчыкі ўпэўнены, што нас яшчэ чакаюць неверагодныя адкрыцці. Адно з апошніх вось гэтая патрэсканая шкляная пласціна, што цудам збераглася ў футляры фотакамеры Дашкевіча. За свае больш чым 170 гадоў існавання фатаграфія заўсёды суправаджала чалавека ў моманты перажывання ім шчасця і гора, радасці і смутку, упэўненасці і разгубленасці. Фатаграфія даказала ўсяму свету, што яна мае чалавечае аблічча і гатовы прыняць нас такімі, якія мы ёсць на самай справе. У гэтым і ёсць сутнасць мастацтва фатаграфіі. Беларуская фатаграфія прайшла свой непаўторны і дзівосны шлях. І тое, што мы маем цяпер, гэта бясцэнныя ўспаміны аб нашай культуры, нашым родзе, нашым жыцці. Я ўпэўнены, што фатаграфія дапаможа нам зразумець саміх сябе, бо, схапіўшы імгненне мінулага, яна дае нам надзею на будучыню.